Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры! Паэзія стан ад чаю, калі падаеш у прорву, каб ачысціцца і ўзняцца да неба, сцвярджае моя сённяшняя суразмоўца, беларуская паэтка, перакладчыца Бажэна Мацюк-Ганушкіна. Вітаю, Бажэна. Добрый дзень. Бажэна Мацюк-Ганушкіна, беларуская паэтка, перакладчыца. Нарадзілася ў горадзе Вілейка Мінскай вобласці. Скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт, атрымала ступень магістра філалагічных навук. Працавала настаўніцай беларускай мовы і літаратуры. У Мінскім абласным цэнтры народнай творчасці, намеснікам старшыні Мінскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Зараз адказны сакратар часопіса «Полымя». Вершы, эсэ і артыкулы друкаваліся ў шматлікіх калектыўных зборніках паэзіі і перакладаў Беларусі і Расіі. Моя суразмоўца, аўтар кніг «Я яго адпускаю з табой. Самасць». Бажэна, пра свой зборнік «Самасць» вы напісалі: «Я ўпэўнена, што такое паняцце, як беларускасць, патрэбна сцвярджаць як стан душы. Таму і нарадзіўся гэты зборнік, у якім з нашымі нацыянальнымі арнаментамі, з нашымі беларускімі словамі я нясу тое, чым бы мне хацелася падзяліцца з чытачамі». Як адбывалася ваша станаўленне менавіта як беларускай паэткі? Насамрэч, зборнік «Самасць» – гэта зборнік, які нарадзіўся за шмат гадоў. Гэта была такая рыса, якую я падводзіла пад пэўным дзіцячым перыядам сваёй творчасці. І ў яго ўвайшлі вершы, напісаныя з 2007 года да 2017. І менавіта тады я пачала пісаць вершы, пачала пісаць іх на уроку беларускай літаратуры. У мяне былі як рускамоўныя вершы, так і беларускамоўныя, і мой настаўнік Віктор Вікторович Кажура заўсёды ўхваляў гэтую дзейнасць, сказаў пра тое, што трэба пісаць, пішы. А яшчэ я вучылася ў пачатковай школе і выйшла проста з хаты, гулялася і прыходжу дамоў і кажу: «Мама, я вершык напісала». Мама кажа: «Які?» «Закон природы так суров, меня пленит его очарование». А далей, на жаль, я не памятаю, але вось гэта быў, напэўна, мой самы першы. Стыль высокі, так? Это вы ж з кніжак? Я любіла вельмі чытаць, я вельмі любіла сонеты Шекспіра, і вось адтуль, напэўна, гэта і з'явілася. Ну і што мама пахваліла? Мама паслухала, сказала: «Малайчына, канешне». Вось, але яна здзівілася, канешне, адкуль і што гэта такое у мяне з'явілася. Ну, вы знаете, вось, напэўна, ўсё-такі сённяшнія школьнікі, з гэтым я сустракаўся, а вы пацвердзілі філалагічны вершык у вас ёсць такі пра тэорыю смерці аўтара. Працытую: «Філолог наіўна лічыць, што аўтар даўно памёр». Вось гэта філасофскі можа гучаць, але часам гэта літаральна гучыць, што калі прыходзіш выступаць у школу, то школьнікі гавораць, што, напэўна ж, беларускія пісьменнікі ўжо не жывыя, яны ўсе такія класікі. Ўсё-такі, а што такое смерць аўтара? Можа быць не фізічная, а, так сказаць, аўтара як творцы? Ну, сапраўды, па тэорыі Ролана Барта, гэта значыць, што твор жыве па-за аўтарам. І тое, што мы заўсёды шукаем нейкія біяграфічныя рысы, што нейкія падзеі паўплывалі на тое, што аўтар напісаў нейкі верш, для яго гэта ўсё дастаткова сумнеўна. Але беларускае літаратуразнаўства ўсё ж такі прытрымлівалася гэтага пункту гледжання, што аўтар і яго жыццёвы шлях вельмі ўплываюць на творчасць. Я, насамрэч, думаю пра тое, што тут нельга сцвярджаць аднабакова і глядзець на гэта так. Таму што, безумоўна, тое, што піша чалавек, гэта тое, што ён перажывае. Але мы павінны разумець, што чытач гэтага не перажываў, і таму ён успрымае гэты твор са свайго пункту гледжання. І ён пераносіць свой жыццёвы вопыт на кожны верш. Таму
калі ты разглядаеш верш як літаратуразнаўца, ты павінен адрываць яго ўсё ж такі ад асобы аўтара. Калі ты чытаеш яго, ты ўжо без пытанняў яго адарваў, таму што ты чытаеш яго сам. Ну вот першы ваш вершык «Ачэй ачаравання», ён быў выкліканы таксама жыццёвым вопытам. Не, канешне, гэта ўсё было тое, што я прачытала на той момант, і для мяне гэта былі проста прыгожыя словы, якія цудоўна клаліся на рытм, і ўсё. Вы перакладчык, перакладчыца, і перакладаеце творы розных паэтаў. І, канешне, там цяжка знайсці словы, якія лёгка кладуцца на рыфму, таму што трэба шукаць адпаведнік, таму што літаральна перакласці рыфмаваныя радкі вельмі цяжка. Безумоўна, але тут справа ў тым, што напэўна, я імкнуся знайсці не тое, каб нейкі даслоўны пераклад, а ўсё ж такі перадаць вобраз. Прычым гэта не абавязкова слова ў слова той вобраз, які выкарыстоўвае аўтар, гэта павінен быць вобраз, які выклікае тыя ж самыя пачуцці, асацыяцыі ў нашага чытача. І часта, калі ты чытаеш, напрыклад, заходнюю паэзію, беларускі чытач губляецца, таму што ён не разумее, пра што гэты тэкст, ён не разумее тыя вобразы, якія кладуцца ў аснову верша. І ўспрымаць такія творы вельмі цяжка. Але перакладчык павінен знаходзіць вось гэтую мяжу, якую нельга перакрочыць, не зрабіць гэты верш беларускім па ўспрыманні і пры гэтым даць свайму чытачу магчымасць зразумець тую філасофію і тую паэтыку. Бажэна, ну вось скажыце, вот нягледзячы на той, так сказаць, можа быць, не вельмі доўгі ваш творчы і працоўны шлях, вы працавалі і настаўніцай, вы працавалі і ў бібліятэцы, вы працавалі і, скажам так сказаць, у доме творчасці. І вот што давала вам кожная праца ў кожнай такой установе, як вот яна ці спрыяла, ці садзейнічала вось развіццю вашаму, ці нейкай вот выпрацоўцы нейкага свайго творчага крэду? Безумоўна, вось у адрозненне ад большасці людзей, якіх прымушаюць ісці працаваць у школу па размеркаванні, я зрабіла гэта цалкам свядома, таму што мне хацелася паглядзець, магу я перадаваць свае веды некаму іншаму. І гэта, напэўна, самы складаны, але самы важны такі перыяд у маім жыцці, таму што вельмі шмат чаму нас вучаць дзеці. Яны вучаць нас глядзець па-іншаму на пэўныя рэчы, успрымаць іх па-іншаму. І, здаецца, вось цяжкія такія працоўныя настаўніцкія будні. І толькі адно свята, калі цябе прыходзяць віншаваць дзеці, яны чытаюць табе вершы, спяваюць песні, і ты разумееш, што ў цябе з'яўляецца энергія для таго, каб працаваць далей. І, безумоўна, кожная моя новая праца, яна дазваляе мне нечаму навучыцца, паглядзець, магу я нешта ці не магу, падабаецца мне гэта ці не падабаецца. І вось гэты вопыт, ён потым на новым месцы зноў-такі перапрацоўваецца і дазваляе ісці кудысьці далей. Ну вось, працуючы, напэўна, у Мінскім абласным аддзяленні Саюза пісьменнікаў, вы сустракаліся з маладымі паэтамі, праводзілі творчыя семінары. Вот якім чынам вы перадавалі ім свой вопыт і што з сябе сёння уяўляюць маладыя юныя паэты? Памятаеце, як у Гілевіча там юныя паэты, прыходзьце юныя паэты, я не памятаю дакладна гэты радок, але вот было такі заклік, што давайце юныя паэты, улівайцеся, прыходзьце ў нашу літаратуру. Мне здаецца, што кожны раз, калі прыходзяць паэты маладыя, яны ў першую чаргу аспрэчваюць тое, што напісалі паэты старэйшага пакалення. І сучасныя паэты, яны робяць тое ж самае. Але яны імкнуцца прынесці пэўную еўрапейскасць беларускай паэзіі, і калі мы
ўсё ж такі стараемся прытрымлівацца сілаботанічнай паэтыкі, то яны ідуць далей. Вось гэтыя верлібры, якія зараз настолькі распаўсюджаныя, яны менш зацятыя ў той форме, якой мы прытрымліваемся. Я аб'ядноўваю нашы выданні ў большасці сваёй, і яны пішуць больш свабодна, і гэта дазваляе ім падымаць тыя тэмы, якіх мы проста яшчэ не краналіся раней. Ну, вось вы працуеце ў часопісе «Полымя». Гэта старэйшы наш часопіс, і, напэўна, цяжка было ўявіць сабе, што вот столькі маладых людзей працуе, вот як зараз у часопісе «Полымя», таму што, ну, вы памятаеце, якія карыфеі беларускай літаратуры працавалі ў гэтым часопісе, якія творы друкаваліся, і там Максім Танк быў галоўным рэдактарам гэтага часопіса. Вось што сёння у партфелі часопіса «Полымя», якія вершы, якія творы нясуць туды аўтары? Прыносяць зусім розныя. Гэта і старэйшае пакаленне, якое прытрымліваецца вось гэтага акадэмізму. Гэта і маладыя людзі, якія хочуць паказаць сябе і сказаць пра тое, што ёсць жа іншая паэтыка, ёсць іншая вобразнасць. І мы стараемся ўсё ж такі, каб гэта арганічна спалучалася на старонках нашага часопіса, таму у нас з'яўляюцца і досыць маладыя аўтары, чаго раней было няшмат, і аўтары, якіх ужо добра ведаюць у Беларусі. Ну, вось я памятаю, калі мы гаварылі для нашай перадачы «Паэзія 21 стагоддзя» на радыё, і там гучалі вашы вершы, маё было такое пытанне: чым усё-такі, на ваш погляд, паэзія 21 стагоддзя адрозніваецца, можа быць, ад паэзіі 20 ці 19 стагоддзя? І ці ёсць вот увогуле гэтае адрозненне? Гэта адрозненне першую чаргу ў тым, што зараз вершы не толькі чытаюць, іх яшчэ слухаюць, іх глядзяць. І гэта дазваляе стварыць гэты сінтэз мастацтва, які пашырае аўдыторыю тых, хто раней, можа, нават і не думаў пра тое, што ён будзе чытаць вершы, а потым ён недзе пачуў, убачыў выступлення ці нейкі добра зроблены кліп і падумаў пра тое, а чаму б мне не пазнаёміцца з друкаванымі тэкстамі гэтага аўтара. Наша бліц-апытанне традыцыйнае. Прадоўжыце, калі ласка, такую фразу «Беларусь гэта». Беларусь гэта мая радзіма. Назавіце 3 месцы нашай краіны, якія варта наведаць кожнаму беларусу. Мне б хацелася, каб кожны наведаў Полацк. Класічна, Гродна, я вельмі люблю гэты горад. І Вілейка, моя малая радзіма, таму што там сапраўды ёсць што ўбачыць і на што паглядзець. Што ж, я ў Вілейцы быў, канешне, цікавае месца. Калі б у вас была раптам такая магчымасць, з якой выбітнай асобай гістарычнай вы б хацелі б сустрэцца і паразмаўляць? З Вінсентам Ван Гогам, мастаком. Ну, вы любіце выяўленчае мастацтва? Люблю. А што вы зараз чытаеце і каго б з аўтараў, якія б кніжкі вы параілі б пачытаць нашым тэлегледачам? Зараз я вось толькі-толькі скончыла чытаць «Школу травы» Андрэя Хадановіча, на якую напісала рэцэнзію. А ў мяне ляжыць першая кніга маладога паэта. Не буду называць яго прозвішча, але ён карыстаецца такой рускай паэтыкай, пры гэтым піша беларускамоўныя вершы. Гэта такі вельмі цікавы і спачатку незразумелы сінтэз. І яшчэ адна кніга вось апошняга часу — гэта «Зніч», яго духоўная паэзія. Не магу сказаць, каб я цалкам прымала ўсё, што напісана ў гэтай кнізе, але гэта таксама вельмі цікавы вопыт. Ну і пытанне традыцыйнае, апошняе пытанне нашай апытанкі: што для вас беларуская мова? Для мяне беларуская мова — гэта малітва, гэта мова малітвы. Што ж, я жадаю вам поспехаў. А я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй, суразмоўцай была паэтка, адказны сакратар часопіса «Полымя» Бажэна Мацюк-Ганушкіна. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы праз тыдзень.